Да. Здравствуйте, судебные исполнители. Калі пастукайся ў мае дзверы не романтычны кінафільм, а серыял-дакументалка. Падзеі цалкам рэальныя, уласна кажучы, як і даўгі. У падапечных судовага выканаўцы Таццяны Кротавай больш за 100 дакументаў на спагнанне аліментаў. Кантроль штомесячны, а для злосных неплательшчыкаў у якасці бонусу выезд на месца. В первую очередь, в соответствии с законом об исполнительном производстве, судебный исполнитель обращает взыскание на денежные средства. В случае отсутствия достаточных средств для взыскания, либо если сумма задолженности большая, то мы обращаем уже взыскание на иное имущество, принадлежащее должнику. Устанавливаем наличие транспортного средства, либо недвижимого имущества. Запрещаем совершение регистрационных действий, то есть должник не имеет права совершить регистрацию транспортного средства, переоформить его, также и с недвижимостью. Некаторыя бацькі запазычылі сваім дзецям астранамічныя сумы звыш 60 тысяч рублёў, а таму спагнання до 70% зарплаты і праверка маёмасці рычаг зусім не адзіны. У ход ідзе абмежаванне ў праве на кіраванне транспартам, забарона на выезд за межы краіны аж да крымінальнай адказнасці. Вынікі па вобласці пацвярджаюць, метад апраўдвае сродкі. Взыскание алиментов у нас по начисленным находится на очень высоком уровне. В сравнении с прошлым годом оно выросло. Менее 90% от суммы, находящейся на исполнении, мы взыскали в прошлом году. В этом году у нас 97% взыскаемости. Куды больш складаная сітуацыя, калі бацькоў пазбаўляюць правоў, а дзяцей перадаюць на дзяржзабеспячэнне. За ўтрыманне сваіх сыноў і дачок у прытулках яны павінны плаціць дзяржаве. Але жорсткі кантроль для многіх становіцца шокавай тэрапіяй і шансам вярнуцца да нармальнага жыцця. Менавіта так адбылося з гамяльчанкай Людмілай. Мы были полгода ограничены, полгода лишены. Очень страшно. Пальчиками маленькими, пока мамочка, сколько нам осталось? 2-3 дня ты нас заберешь. Вроде 4 года прошло, но мне каждый вот это, я помню каждый момент вот этого случая. И мне каждый раз вот это вот, что год мы потеряли без сваіх дзяцей. Вяртанне дзіцяці ў сям'ю – гэта найлепшы вынік, які толькі можа быць у працы судовых выканаўцаў і сацыяльных службаў. Гэтая гісторыя даказвае, выйсце ёсць нават самага глыбокага жыццёвага тупіка. Галоўнае – своечасова зразумець, што бацькоўская адказнасць вымяраецца не працэнтамі ўтрымання ў заробку, а шчырай любоўю і бяспекай уласнага дзіцяці. Алеся Федарцова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».